Тепер цацки на місце. Ой, а під ними я ще пил. Жах. А Папялушка працавала зранку до вечеру, але мачеха и сестры увесь час были ею незадоволенные. Ой, несчастная Папялушечка, такая добрая, такая працавитая, и столько несправедливых обурень у жах. Янка, а ты чего мне перешкоджаешь? Ну не бачишь, я читаю. Читає ён. Гэта я тут, Папялушка, працую, а ты сядзіш. Узяў бы і дапамог мне, я нічога не паспяваю. Это сама виноватая. Чаму гэта я? А хто увесь час сказав, потім, пазней часу хопіць? Хто? Ну, я. Бо у мяне было много іншых важных спраў. Ах, ты якіх? Сукеночки прибирать? Да щабровками по телефоне болбатать. Ха! Да ты просто нічога не разумееш. Для дзяўчынкі гэта вельмі важна. Ну, вось таму ты і не паспела нічога. А я ўсё рабіў па чарзе, не адкладваў, таму ўсё справы ў мяне перароблены. Маю права і пачытаць. Ах, так, не откладывал, значится. А чаму тады ты мне не сказал твердо? Яна, спочатку справы, а потом усё астатняе. Тады б я и поспела. Але ж ты нічога гэтага не сказал. Вот я ўсё и откладывала. Так, по-твоему, гэта я виноваты? А хто ж яшчэ? Вядома ты. Цяпер я вымушана працаваць, як тая Папялушка. Не, ну вы чули, сябры, я яшчэ і виноваты. Ты неправильная Папялушка. Яна ў касцы была сціплая, моўчкі ўсё рабіла за ўсіх. А я молчать не буду, я скажу все, что думаю. Я все скажу. Тишей! Не распужайте глядачоў. Няня Полинка. Прывітанне, мае даражэнькія. Прывітанне, а мы і не заўважылі, што перадача пачалася. Прабачце, сябры. Ой, і салют усім. Спрачаецеся. Мусіць, усе справы ўжо перарабілі. Ну як табе сказаць? Асабіста я зрабіў усё, што ты мне даручыла, няня Паліначка. Усё свае цацкі прыбраў, пыл з падложка вымеў, птушыную кармушку ў двары пафарбаваў. Яна ўжо там вісіць. Я ўжо бачыла. Вельмі прыгожая. Малайчына, Цёмачка, дзякуй табе за добрую працу. Калі ласка, рады старацца. Яночка, а ты ўсё зрабіла? Няня Полинка, ты сама виновата ў тым, што я нічога не паспела. Я? Як гэта? О, спачатку я, цяпер няня Палінка. Бо гэта ты мне столькі спраў надавала, што я задыхалася іх рабіць і не зрабіла. Гэта ты пра пыл, прабіранне цацак на месцы і паліванне кветачак. Так. Але ўсе гэтыя заданні былі вам і Цёму, і табе на цэлыя 3 дні, і ты не паспела. Не. Няўжо гэта так цяжка, сябры мае? 3 маленькіх заданні на 3 дні. Зусім не цяжка, калі рабіць своечасова, як я. Бе-бе-бе, хвалько. Але ў мяне і сваіх спраў шмат было. Сукенкі ды щаброўкі. Ціха ты, кожную хвіліну знаходзілася нешта важнае і тэрміновае. Усе 3 дні? Ага. Мусіць, ты сапраўды была вельмі занятая. Вельмі, як Папялушка з казкі. Тады прабач, што папрасіла цябе аб дапамозе. Нічога, я прабачаю, але ты, няня Паліначка, звяртайся. Можа, іншым разам табе больш пашанцуе, і я паспею. Водае. Ну что ты, Яночка, я более не потурбую такую важную особу. Тёма, подыграй мне. Добра. Ну, Тёмочка, ходим отсюда. Вы куды? Мы ж збіраліся пагуляць разам, няня Палінка, ты абяцала, памятаеш? Обяцала? А, сапраўды, было такое. Вось мы с Тёмом и погуляем. А со мной я так чакала, вы ж не можете просто взять и пайсці. Чаму гэта? І мы таксама чакалі, што ты стрымаеш сваё слово, але ты гэтага не зрабіла. А мы з цябе прыклад бяром. Таму прабач, можа і табе пашанцуе калі-небудзь. Хадзем, Тёма. Стойте! Что такое? Ну прабачце мне, калі ласка, я просто загулялася, а успомніла пра абяцанне толькі сёння увечары. А чаму ўсіх вакол вінаваціла? Ну вельмі не хацелася
адчуваць сябе вінаватай, таму і звальвала на вас. Я цяпер усё буду рабіць своечасова, каб нічога не забываць. А вось гэта правільна, бо галоўнае правіла тых, хто хоча ўсё паспяваць і нікога не падводзіць, якое? Не адкладваць на потым тое, што можна зрабіць зараз. Малайцы! Ну дык што, даруеце? Ну, вядома, даруем. Мы ж сябры. Ура! Зараз я ўсё зараблю, пакуль вы мульцік будзеце глядзець. Не, так не годзе. Не будзем мы сядзець і глядзець мульцік, пакуль ты працуеш. Мы табе дапаможам. Правда? Вось Ты дзякуй. ж не хочаш сапраўды ператварыцца ў пупялушку. Не хачу. Хаця, калі на балі ў прыгожай сукенцы, у крышталёвых туфліках, ты з прыгожым прынцам, чаму бы не? Але пра гэта потым, зараз за справу. А вы, дзяўчынкі і хлопчыкі, за прагляд мульціка. Ну, вось. Глядзіце, якім прыгожым стаў наш пакойчык. Мы ўсе справы вельмі хутка зрабілі, бо не адкладвалі іх на потым. Дякуй вам, сябры, і за навуку, і за дапамогу. Калі ласка, Яночка, ну а зараз самы час развітвацца з гледачамі і класціся спаць. Так, час. Ой, я так втаміўся сёння. Ой, і я столькі спраў зрабіла. Не ты адна. Эй, спрэчкі спыняем і добрай ночы ўсім жадаем. Добрай ночы, сябры. Бывайце, дзяўчынкі і хлопчыкі. Цікавых вам сноў, даражэнькія. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.